Добрага дня, шановному панству. Сёння з вами зноў Кардаш Мікіта Дмітрович і Александр Валерьянович Белы. І размаўляем мы пра такую цікавейшую з'яву літоўскай гісторыі, як канфлікт младалітвінаў і старалітвінаў пачатку 20-го стагоддзя. Добрага дня, Александр Валерьянович. Доброго дня. Ну, конфлікт тут почався трошки раней на самой справе, якби він фактично почався в 1880-х годах. Ну, і вже так доволі активно був бачен в 1890-х. Ну і адразу неабходна акрэсліць такія асноўныя моманты. Увогуле, што ж гэта быў за канфлікт такі? Па сутнасці, гэта быў канфлікт ідэй, перш за ўсё. То бок, умоўна, вось развальваюцца імперіі, і нам трэба адраджаць Літву. Дык вось якую Літву нам трэба адбудоўваць, адраджаць? У гэтым і заключалася сутнасць непаразумення людзей, носьбітаў гэтых ідэй. Адразу трэба адзначыць, што самі тэрміны младалітвіны і старалітвіны па большасці гэта тэрміны гістарыяграфічныя, хоць і ўзніклі непасрэдна ў саму эпоху, але выкарыстоўваліся вельмі рэдка і пераважна так у публіцыстыцы. Пад тэрмінам старалітвіны разумеліся перш за ўсё людзі шляхецкага альбо княжацкага паходжання, якія жывуць на тэрыторыях былога Вялікага княства Літоўскага і з'яўляюцца вось носьбітамі вось гэтага шляхецкага разумення Літвы і Польшчы, так? А пад младалітвінамі разумелася перш за ўсё утварыўшаяся ў канцы 19-го, пачатку 20-го стагоддзя балтамоўная інтэлігенцыя з паўночна-заходніх ускраінаў былога Вялікага княства Літоўскага. І вось гэта інтэлігенцыя, якая рабіла стаўку перш за ўсё на нараджаючыся літоўскі моўны нацыяналізм. Дык як же ж гэтыя людзі разумелі ўвогуле Літву? Старалітвіны прытрымліваліся вось гэтай старой традыцыі, паводле якой іх Літва неразлучна злучана з Польшчай, так? Іх Літва гэта перш за ўсё Вялікае княства Літоўскае. Но вось межы гэтага Вялікага княства Літоўскага гэта ўжо трошкі іншае. У іх свядомасці ў 19 стагоддзі пераважала такое ўяўленне, што іх Літва скончваецца, ну, прыкладна на межах першага падзелу Рэчы Паспалітай, калі умоўна. Зразумела, што яна там вар'іравалася, але то бок дзесьці там на беразіне. То бок з такімі цэнтрамі, як Колна, Вільна, Гародня, Менск, Берасця, Пінск у тым ліку. Вось яны так разумелі сваю Літву. І разумелі яе непасрэдна злучаную з Польшчай, і мелі такую польска-літоўскую самасвядомасць, то бок мы і літвіны, як грамадзяне былога Вялікага княства Літоўскага, і мы і палякі, як грамадзяне старой Польшчы, то бок Рэчы Паспалітай абодвух народаў. У імя такой менавіта Літвы падымаліся ўсе паўстанні ад Касцюшкі да Траўгута і Каліноўскага. У імя такой Літвы пісалі літаратуру Міцкевіч, Сыракомля, Крашэўскі. У імя такой Літвы пісалі музыку Манюшка і Карловіч. У імя такой Літвы пісалі карціны Казімір Архімовіч і Вінцэнт Дмахоўскі. Але вось пасля адмены прыгоннага права і пасля падаўлення апошняга польска-літоўскага паўстання сяляне атрымалі доступ да адукацыі, да універсітэтаў, і пачала ўтварацца група людзей, якая разумее Літву зусім па-іншаму. Якая разумее яе выключна ў этнаграфічных межах, то бок межах перш за ўсё балцкасці, балцкіх тэрыторый былога Вялікага княства Літоўскага і выключна з Вільні. Значыць, атрымаўшы доступ да адукацыі, вось гэтыя як бы сяляне балтамоўныя, якія раней сябе, зразумела, сяляне нікім сябе не лічылі, народнай свядомасці яны былі пазбаўлены, таксама адчулі сябе літвінамі. Вось. І зусім не так, як гэта адчувалі паны, жывучыя побач з імі. Ну, як бы прыкладна так. Што пан можа дадаць? Ну, в целом так, я просто хотел бы, ну, некие свои акценты расставить, что, ну, по-перше, вось гэта сама терминология млада, стара, яна у канцы 19 стагоддзя шмат дзе ўжывалася у Еўропе у рухах таких за нацыянальнае адраджэнне. Так,
причем, ну, некалькі таких, ну, кейсаў былі, ну, чымсьці падобныя на літоўскі, але істотныя адрозненні все равно былі. Былі старачэхі, младачэхі, былі старафіны, младафіны, гэты выпадак, может быть, трошки бліжэй да літоўска. Былі нават старатуркі і младатуркі, хаця там, ну, выпадак уже, ну, не зусім, конечно, такі, бо гэта як бы і не хрысціянская цывілізацыя, і ўвогуле перад Турцыяй не стаяла, скажем так, дасягнення там дзяржаўнай незалежнасці, на той момант была яшчэ даволі вялікай імперыяй, просто такой уже вельмі адсталай. Ну і як бы адпаведна там, ну, у турэцкім выпадку это былі рух такі вельмі кансерватыўны, там, і младатуркі это былі тыя, хто там хацелі істотных рэформ дзеля захавання як бы той же самой імперыі, ну, альбо там, прынамсі, як мага большай тэрыторыі. Ну, там, будучи там Мустафа Кемаль, Ататюрк, ён якраз быў з гэтых младатуркаў. Ну, і вось гэты паралель, кансерватызм і, умоўна кажучы, ну, як назваць, ці лібералізм, ці сацыяльны радыкалізм, бо адценні як бы і розныя былі ў кожным выпадку. Ну, так ці інакш, млада гэта заўжды былі такія інтэлігенты, часто в першым пакаленні, ну, альбо, скажем так, ну, людзі, якія тады быў вялікі попыт на адукацыю, трэба сказаць, у адрозненне ад нашых часоў, калі адукацыя ўжо як бы зазнала такую дэвальвацыю, да, як бы там вось адукаваны чалавек зараз увогуле як бы замяняецца там штучным інтэлектам, да? Тады такое не існавала, і любы адукаваны чалавек, ён быў, ну, там, умоўна кажучы, на вагу золата, да, адукацыя была у большасці выпадкаў канкрэтным таким сацыяльным авансам, да, вось, таму што, ну, бурна развівалася прамысловасць, як бы адпаведна і бюракратыя дзяржаўная, і там просто прыватная, як бы там карпаратыўная. Вось, карацей, існавала вялікая патрэба ў адукаваных людзях, у настаўніках і так далей. Вось. І узнік канфлікт натуральны паміж гэтымі людзьмі, якія атрымалі адукацыю недавно, і тымі, хто мелі яе даўно і мелі як сацыяльны прывілей, і разам з гэтым сістэму іншых сацыяльных прывілеяў. І ім у той ці іншай форме хацелася іх захаваць. І ўсе гэтыя рухі стара-млада, ну, еўрапейскія прынамсі, вось там млада чэхі, фіны і літвіны, у чымсьці былі канфлікты падобныя паміж сабой. Але у літоўскага была істотная розніца, таму што, ну, прынамсі, наконт там мовы і многіх момантаў гістарычнай ідэнтычнасці спрэчак паміж тымі старай млада таких радыкальных не было. І калі мы паглядзім на гісторыю там Фінляндыі, Чэхіі, ну, будучых, адраджаючыхся, то там гэты канфлікт, ён то разгараўся, то затухаў, то яны лаяліся, то потым знаходзілі нейкі кампраміс. У выпадку Літвы мы бачым адразу фатальны курс на конфликт. Ну, можно сказать, что з абодвух бакоў, хотя я думаю, что вина все-таки была несимметричная. Вось. І фактычна, ну, вось мадэлі кампрамісу так і не было знойдзена. Як бы, ну, по вялікім рахунку, нават калі мы паглядзім, ну, цяпер, як бы там яго не знойдзена. І я лічу, што асноўная праблема была на вось гэтым старалітвінскім польскамоўным баку, і скажу чаму, ну, некалькі асноўных такіх момантаў. Ну, па-першае, яны існавалі ўсё ж такі больш вось гэты польскамоўны у свеце агульнапольскім, ну, все это польскай тагачаснай літаратуры, публіцыстыкі, вось быў вельмі папулярны рух «Маладая Польша». Але яшчэ што важна сказаць, што у цэлым
сярод всяго польскамоўнага насельніцтва, ну, Літвы і Беларусі, ну і, скажем так, перш за ўсё сучаснай паўночна-заходняй Беларусі, якая тогда яшчэ таксама лічылася Літвой. У гэтым польскамоўным асяроддзі самый папулярны, самый как бы модны, самый дынамічнай, ну так як назваць, дэнамінацыяй, ідэалогіяй была все ж таки эндецыя, як і у, скажем так, і у мацерыковай Польшчы. І у яе прыхільнікаў было значна больш, чым вось гэтых людзей з падвойнай ідэнтычнасцю. І таму гэтая падвойная ідэнтычнасць была непаслядоўнай. Нават не то, што она была падвойнай, да? А нават гэтая падвойнасць, як бы яна не до конца вытрымлівалася. І паколькі эндекі вели рэй і задавалі моду, то волей-неволей, як бы там, нават гэтыя, так бы, старалітвіны, яны з імі лічыліся, і фактычна даволі хутка яны леглі ў тое самае рэчышча. Да, тут я дадам ад сябе, што так, сапраўды на тэрыторыях былога Вялікага княства Літоўскага пасля трэцяга паўстання пачаўся абсалютны хаос у розумах. То бок зарадзіўся беларускі нацыяналізм, нейкі бальшавізм, плюс яшчэ гэтыя паланізатары, якія ад рамана Дмоўскага і эндекаў як бы ўзялі ідэалогію, ну, са шляхты павыходзіўшы, так, людзі польскай культуры, і яны абсалютна сябе ўжо не чулі як бы звязанымі з гістарычнай Літвой. Тут же ж дададзім гэтых жа старалітвінаў, якія ўсё ж такі яшчэ чулі сябе звязанымі, хоць і былі людзьмі польскай культуры, так. На паўночным захадзе младалітоўскія нацыяналісты, то бок зусім новая з'ява. Так, быў абсалютны поўны хаос у ідэях, і тут яшчэ трэба заўважыць, што чым, на мой погляд, была катастрофа, што Вялікае княства Літоўскае не захавала ў любой форме, ні ў якой форме сваёй дзяржаўнасці на працягу 19 стагоддзя, не адбудавала яе, як была магчымасць там пры Напалеоне ці Міхал Клеафас Агінскі штосьці там спрабаваў, да? А ва ўсіх астатніх рухаў, там, дзе мы знаходзім паралелі некаторыя, скажем, у Фінляндыі, у Чэхіі, у іх была пэўная форма дзяржаўнасці, то бок багемскае каралеўства ў Чэхіі, Вялікае княства фінляндскае ў Фінляндыі. І быў ужо падмурак, вось гэты, на чым можна было і дамаўляцца, і які не дазваляў, ну, прынамсі, такога хаосу ідэй, што на гэтай тэрыторыі можа паўстаць 2-3 дзяржавы, 4, ну і гэтак далей. Разумею, пан, аб чым я кажу. Ўсё ж такі... Гэтым момантам я згодны. Некае дзяржаўнае ўтварэнне, яно дазваляе ўтрымліваць, ну, не дае такую разбежнасць у ідэях. Што мы на гэтай хвілі будзем... У Фінляндыі быў сейм, нейкі там урад, да, хай падкантрольны там, але тым не менш, як бы там, то, як бы, канешне, контуры дзяржаўнасці былі акрэслены значна дакладней. І таму это аблегчала дасягненне кампрамісу, безумоўна. Вось. А тут у дадзеным выпадку мы кажам пра абсалютную дэзарыентацыю, як бы група адных людзей, якія утрымліваюць эту шляхецкую традыцыю, вот этой старой шляхецкай Літвы, іншая група людзей, якія хочуць балтамоўную Літву, так? Яшчэ група людзей, якія зусім там за нейкіх беларускіх сялянаў, ну і так далей, і так далей. І што мы будзем у выніку будаваць, як бы нікаму не зразумела. На вялікі жаль, вось так вось і выйшла. Але сёння так, сёння мы размаўляем толькі пра канфлікт вось гэтых двух групаў людзей, вот, якіх мы умоўна называем старалітвіны і младалітвіны, бо трэба таксама заўважыць, не кожны старалітвін сябе называў старалітвінам. Ну, скажем, допустим, маршал Пілсудскі паўсюль называў сябе і альбо літвінам, альбо палякам у розных сітуацыях, але слова старалітвін ён не ўжываў, ён яго не ведаў. Ну так, я хочу яшчэ сказаць, што, ну, есть добрая кніжка Бухоўская «Літваманія і паланізатары», да, якую, ну, кожны, хто зацікавіцца гэтым пытаннем, мусіць прачытаць. Там увогуле, канешне, ну, як бы быццам бы наўпрост не датычыць гісторыі Беларусі, але калі лічыць, што значная частка тэрыторыі сучаснай Беларусі, пэўна, што яна тады ўспрымалася Літвой, і гэты канфлікт разгортаўся ў тым ліку на гэтых тэрыторыях, беларускае сучаснае панямонне паўночнага захаду, то, канешне, да гісторыі краіны акрэсленай у такіх межах, то, як бы, мае дачыненне
Ну, як і чаму мы пра гэта і размаўляем. І вось ён там ну, звяртае увагу на адзін вельмі такі цікавы момант, што у польскамоўным свеце, ну, гэта значыць, ва ўсіх 4 частках гэтых, ну, на які была падзелена была Рэч Паспалітая, існаваў такі вельмі романтычны вобраз Літвы, які пачаў складацца яшчэ там пры Міцкевічы Вінцэнту Полю, ну, а потым працягнулі там і, значыць, і все там і Сінкевіч, канешне, там Логвін падбін пята, там вось, і розныя іншыя пісьменнікі, ну і, канешне, там і на Днемном Ажэшкі, ну, шмат такіх. І яны грунтаваліся на тым, што Літва, вось гэта, ну, у старым разуменні, яна сапраўды панесла значна большыя страты у гэтым змаганні з царызмам расійскім. Ну, расійскі царызм быў самым жорсткім з усіх гэтых заборов, как бы палякі казалі, там, з гэтых імперій, што падзялілі Рэч Паспалітую. І калі параўнаць на вот гэтую, ну, кангрэсуўку, гэта Каралевства Польскае, і вось гэтыя землі, ну, Літвы і Валыні, якая ну, цягацела як бы таксама да Літвы, то тут рэжым быў значна больш жорсткі, і все гэтыя паўстанні давалі значна больш цяжкі вынік. Глыбіня рэпрэсій была значна большая, пры тым, што сама гэтая польскамоўная шляхта знаходзілася ў значнай меншасці, да, у параўнанні, ну, і ў чужародным атачэнні. Вось. Ну і сімпатыя вось да гэтай Літвы, якая, ну, мужна змагалася, яна адыграла такую злы жарт, што палякі намалявалі сабе вельмі романтычны вобраз гэтай Літвы. Такой, ну, беззаганна, просто якая самаахвярная, якая просто, ну, спіць і бачыць, як ёй ахвяраваць сабой дзеля вось гэта добра будучай адроджанай Польшы. Вось просто, што гэта, ну, вось як, ну, як просто, я выбачаюся, трошки так утрыруючы, як просто матросаў нейкі там, да, вось просто спіць, як бы кінуцца на амбразуру, вось, да, это самое. І гэты стэрэатып Баліслаў Прус у 1907 годзе напісаў, што, ну, кожнаму патрыёту Польшчы не трэба нават бываць у Літве для того, каб пабудаваць сабе яе вобраз такі. Ну, это просто ўжо верх абсурду. Дарма, да, хай бы яны ўжо ж такі ездзілі, вывучалі, як бы, і бачылі. Вось. І я хочу сказаць, што тут, канешне, нам всем трэба вельмі старанна вывучаць 1880-е гады. Ну, я заклікаю, до речі, старанна вывучаць 1830-е, да, вось генезіс, ну, і конфліктаў. Але наступная фаза, якая, мне здаецца, кепска вывучана, это вось 1880-е, калі адначасова адбываецца некалькі падзей, што, ну, зараджаецца вось гэты літоўскі нацыяналізм, пачынае выходзіць Аушра, вось гэта, да, 1783, здаецца, год. Польская НДЦ таксама пачынаецца ў 1887 годзе, там, да, вось гэты НДЦкія арганізацыі закладаюцца ў гэты час. Ну, здаецца, прыкладна ў гэты час узнікае рух «Маладая Польша», ну, такі артыстычны, ну, тым не менш. Вось. Гоман беларускі, да, той самы час, 1882 ці першы год. Хаця я хочу зрабіць увагу, што гэта зусім ввогуле іншая цывілізацыйная платформа. Ён узнікае на, ну, сярод усходняй Беларусі, там, да, з Падняпроўя, у Петербургу, так, і ён фактычна, ён да гэтай цывілізацыйнай парадыгмы нават не мае дачынення. Это просто, як бы, элемент агульнарускага, ну, фракцыя агульнарускага руху, але праз нейкі час ён пачынае ўмешвацца ў падзеі вось гэтай самай, ну, это ідэалогія. Пачынае фактычна элемент рускай, заходнерускай, пачынае ўмешвацца ў працэсы ва ўсходняй Літве. Ну і таксама важная падзея, якую, ну, ці комплекс падзей, які трэба разумець, гэта сусветны аграрны крызіс 1880-х гадоў, які вельмі адчувальны стаў у Літве 1880-х. Нагадаю, што
просто з развіццём сродкаў транспарту, тых параходаў, чыгункі, таннае збожжа з Аргенціны, Украіны нахлынула на, ну, на рынкі, у тым ліку расійскі, ну, многія сусветныя. Вось. І рэзка збіла кошты. А вось гэтая мадэль така збожжага фальварку, яна была асноўнай у арганізацыі гаспадаркі на працягу 300 гадоў, больше 300 гадоў у Літве. І вось яна развалілася, таму што збожжа з мясцовай ураджайнасцю, з мясцовымі тэхналогіямі вырошчвання было неканкурэнтаздольным, ее немагчыма было просто по купляльнай цане вырабіць. І многія палеткі просто стаялі не засеяныя нават. Ну, выйсце было знойдзена адносна хутка, это малочная гаспадарка, тое, што давала іншы прыбытак. Вось, але на гэта пайшоў пэўны час, 5-7 гадоў, можа і болей, не ў кожнай гаспадарцы, канечне, і так, і такі час. І фактычна значная частка вось гэтай шляхты з іхнімі фальваркамі, ну, в таких рэгіёнах асаблёных, какая-нибудь Налибоцкая пушча, там, Дзяржынскія гэтыя самыя, да, які мелі літвінскі сентымент. Дзяржынскі быў сузаснавальнікам сацыял-дэмакратычнай партыі кароны польскай і Літвы. Так Ну, што, а да. сям'я ў яго была такая, таксама літвафільская, бы, там нават паглядзець на імённы дачок, там, Алдона, Ганна, Софья, это все, ну, жанчыны, якія ўвасаблялі польска-літоўскую унію, да, у гісторыі. Вось. Але Ну, і само, потым, на жаль, здарылася, як было, здарылася. яны, да таго, як, кстати, Дзяржынскімі былі азімблоўскімі, яны якраз з Літвы і паходзяць, бы там, вось, сам род. Але потым вось гэты крызіс, все, як бы, нават да крызіса пенсія бацькі Дзяржынскага Эдмунда, як гімназічнага выкладчыка, была там, здаецца, ў 4 разы большая, чым тая рэнта, якую яны атрымлівалі ад здачы маёнтка кавалкамі ў аренду сялянам. Да? А пасля крызісу гэта ввогуле абвалілася. Вось. Просто, як бы, немагчыма стала здаць гэтую зямлю ў аренду на пэўны час. Ну і вось яны там кінулі это все там і падаліся ў Вільню там. І гэта быў лёс многіх, так бы, таму многім стала просто ні да якой ідэалогіі. Трэба было просто банальна выжываць. Вось Багушевич якраз у сваіх нарысах у краі, там, 1887 годзе, піша про гэтую катастрофу, там, да, што, ну, не купляецца, як бы, просто катастрофа. І, дарэчы, невыпадкова сам ён пачаў пісаць і стаў там, ну, прынамсі, як ягоны там лірычны герой стаў беларусам акурат пасля гэтых падзей. Тому што гэтая Літва у ягоным уласным мазгу, да, ён дагэтуль быў, безумоўна, літвінам. Яна просто пацярпела катастрофу, так, як бы, і все пачалі шукаць выйсця. Вось. Ну, і яшчэ дадамо, што на самом пачатку 1890-х гадоў, 90-91 год, імперыя рашуча пайшла ў наступ і пачала паслядоўна праводзіць думку, што Віленская губерня — гэта Літва. Тут жывуць нашы людзі, яны размаўляюць па-беларуску, хоць і католікі. Это значит галіна триадзінага рускага племені ці народу. Это таксама беларусы, а это Беларусь. І это таксама, канешне, ну, мы непасрэдна пра гэта казаць не будзем, але гэта таксама вось элемент вось это ландшафту, які, значыць, пра які мы кажам, да, вось гэты 1880-й, пачатак 1890-х гадоў. Ну і таксама тут трэба сказаць яшчэ адну рэч, каб дапоўніць гэты ландшафт. Это было цараванне Александра III, одно з самых рэакцыйных рускіх монархаў. Вось. Але пры ўсёй сваёй рэакцыйнасці, ну і нават просто нахабнасці ў правядзенні этой знешняй палітыкі, ну там на Балканах, там не толькі, Еўропа перад ім прагіналася, як прыкладна, когда прагіналася перад Пуціным большую частку, да і зараз не сказаць, што это перадолена. Вось. І фактычна, ну вось цяпер расійскім шавіністам Александр III служыць адным просто з узораў. Калі, напрыклад, Мікалай I у выніку пацярпеў
ганебное поражение у Крымской войне и хутчэй за ўсё, ну, скончыў сабой, да, самагубствам жыццё, то у Александра Трэцяга ўсё быццам быў у шакаладзе, да. Вось ён быў жорсткі, нахабны. Россия была на подъеме, ну, з нізкай базы, да, але тым не менш, там будаваліся чыгункі, там шмат было розных канцэсій, цёк у Украіну замежны капітал, і яны все абсалютна не зважалі на тое, што на унутраную палітыку царызма, былі гатовы, мовна кажучы, лізаць ему боты всякие, там французы, бельгійцы, там, ну, все запар, да, аўстрыйцы, вось, таму што яны, для іх галоўнае было магчымасць зарабляць. А ў Расіі магчымасцяў для заробку было колькі заўгодна. Вось. І вось гэтым ён карыстаўся гэтым, вось, ну, прыкладна як Пуцін. Мы не ведаем, чым скончыцца значыць, цараванне Пуціна, але і пры ім, ну, в прынцыпе, і навука развівалася, быццам бы там всякие там Столетовы, Менделеевы, Бутлеровы, там, да, вось, Достоевский, як бренд, да, рускай культуры, да, так вельмі характэрны, дарэчы, для гэтай мадэлі шавіністычнай. Вось. Вось такі быў ландшафт, так? Так. Ну і так, і на фоне вось усяго гэтага, пасля адмену прыгоннага права, балтамоўныя сяляне былога Вялікага княства Літоўскага пачынаюць атрымліваць адукацыю. Ну і літаральна, як любы адукаваны чалавек, ён шукае сваю ідэнтычнасць, тоеснасць. Ну, як бы зразумела, мы жывем дзе? На Літве. Мы балтамоўныя, ну все, вот і нас тут большасць, паколькі сялянаў большасць, так, ну вот мы ж і літвіны, як бы. Ага, і капаем раней, адак і да уніі з Польшчай нашы такія ж самыя балцкія імёны насілі і манархі, як бы, ну вот, як бы, прыкладна, вот так і зараджаліся вытокі гэтай, як бы, ідэі. Трэба заўважыць, што ў іх ужо быў пэўны падмурак, паколькі Даўкантаса гісторыя літвінаў і жамойтаў па-балцку, па-літоўску выйшла. Дарэчы, я вось не ведаю, ці па-жамойцку, ці па-літоўску ён пісаў, бо сам Даўкантас быў з жамойці. Ой, я зараз у ролі мовазнаўцы не выступлю. Ён, дарэчы, часта ён падзяляў, ён же там падзяляў, пісаў літоўцаў і жамайтаў, да, як бы ён, ну, я не памятаю, все ж таки, здаецца, ён быў літовец, такі агульны літовец, таму што да гэтага даволі выразна існаваў менавіта жамойцкі рух на першай траціне. Ну, Даўкантас то так, то значна раней, ну. Нават вельмі скептычны у тым, што да якасці літвінаў, да, хай сабе нават, ну, такіх двухмоўных, скажем, да, лічылі іх сапсаванымі, да, то, што толькі, і таму нават гэта ў пэўнай ступені легло вось як падстава этой пазнейшай грэблівай мянушкі Жмудзіны, да, вось усіх літоўскамоўных. Хаця яна, канешне, ў цэлым некарэктная, да, і я ніколі яе не ўжываю і нікому не раю, таму што яна шавіністычная, і яна заблытвае сітуацыю. Вось. Так што... Ну так, ну і вось, і скончу тое, аб чым казаў, і вось так, на фоне гэтага сяляне ідуць як бы ў школу, ва ўніверсітэт, атрымліваюць адукацыю, і вось утвараецца такая група балтамоўнай інтэлігенцыі, паходзіўшай з земляў былога Вялікага княства Літоўскага, які і фармулююць гэта новае разуменне Літвы. То бок апынулася, што яны зусім не хочуць разумець Літву так, як гэта так, як яе разумеюць больш-менш адукаваныя, больш-менш начытаныя паны, якія жывуць побач, якія бачаць Літву і карону польскую разам злучаныя ў адной Польшчы, так? Вось. Апынулася, што гэтая інтэлігенцыя абсалютна не хоча так разумець гэтую Літву. Ну і зараджаецца тое, што умоўна можна назваць, і часта ў гістарыяграфіі сустракаецца млада-літоўскі нацыянальны рух, альбо літоўскі нацыянальны рух. Вось, які адразу стае ў жорсткай апазіцыі да ўсяго панскага, да ўсяго шляхецкага, да ўсяго польскамоўнага. Ну, я з пэўнымі агаворкамі і з даволі шматлікімі агаворкамі я больш сімпатызую этому млада-літоўскаму руху, і, безумоўна, ён быў больш
прагматичны і лепш скарыстаўся тымі абставінамі, што былі. А ў тым ліку мы можам казаць пра тое, што ён скарыстаўся часткова расійскай падтрымкай, таму што ну, для царскага ўраду літоўскі рух, яны не, скажем так, ну, тады яшчэ не маглі разгледзець яго перспектывы. І явна он быў, прынамсі, меншым злом у параўнанні вось, з любымі польскамоўнымі рухамі любой афарбоўкі, так? Таму што ну, Польша это анталагічны вораг, нават калі эта Польша называецца Літвой, але яна польскамоўная, да? Все роўна гэта анталагічны вораг нумар адзін для расійскай імперіі. Вось. І ну, як падтрымка гэта выглядала? Ну, выдзяляліся розныя там стыпендыі для, значит, адукацыі літоўскіх сялянскіх дзяцей у расійскіх вышэйшых навчальных установах. Вось. Негалосна трошки, конечно, ужываўся і адміністрацыйны ресурс для того, каб, скажем, там, ну, больш падтрымліваць там літоўскамоўных ксяндзоў, так, і так далей. Ну, я бы не абсалютызаваў значэнне гэтага фактару, хаця, канешне, ён выклікаў вялікую нервовасць у польскамоўных, але я хочу сказаць, ну, пра такі момант, што на той же момент, калі мы паглядзім на, уласна, Польшу і на ўсе рухі, якія там існавалі, ці то НДЦ, ці там ППС, якія яшчэ іншыя, яны ўсе разумелі задачу пашырэння сацыяльнай базы. Яны разумелі, што адны вось гэтыя, ну, паны адукаваныя з іх былымі там маёнткамі, былымі феадальнымі прывілеямі і з пэўнай сацыяльнай форай, яны разумелі, што гэтая фора хутка скончыцца, яе трэба ў штосьці канверсаваць. І яны больш-менш эфектыўна канверсавалі у прапаганду, перакананне польскіх сялянаў, якія, ну, не былі ўпэўнены, ці яны палякі, ці не, да? Ну, это не было такой абавязковай аўтаматычнай формай ідэнтычнасці, да? Ну, асабліва праз касцёл, канешне, людзей пераконвалі, што ну, ты размаўляеш па-польску, Польша гэта краіна з вялікай слаўнай гісторыяй, там, і так далей, яна зараз падзеленая, яна не мае незалежнасці, але яна абавязкова здабудзе. Вось, і мы ўсе адзін народ, незалежна ад таго, значит, ці мы шляхта, ці мы там сяляне, ці мы там гараджане, і так далей. Вось. І ў гэтую агітацыю вялікія, скажем, сродкі інтэлектуальныя, ну, можна сказаць, матэрыяльныя, з іх, якімі дыспанавалі, былі ўкладзены, яны далі свой плён і кажуць, што, ну, ёсць такое выказванне, што это все прайшло праверку ў 20-м годзе ў цудзе над Віслай, да? Дзе польскі хлоп все ж таки, это селянін, ну, вызвалены, ён все ж таки стаў за гэтую панскую Польшу, да, а не за, ну, не масава, да, а не за бальшавіцкую агітацыю. Тут трэба адзначыць, што вельмі вялікі высілак для таго прыклаў Вінцэнт Вітас на той час, наколькі... Ну так, ну гэта непасрэдна да нашай тэмы. Просто да. А вось тут у Літве парадокс. Значыць, чамусьці гэтая мадэль не працуе? Ну, людзі, польскамоўная шляхта, хай сабе яна супер мясцовы патрыятызм мае, кніжны, так? Але яна сутыкаецца з літоўскамоўнымі сялянамі, ну, ці там з беларускамоўнымі сялянамі, напрыклад, ну, і не знаходзіць агульнай мовы. Ну, і ў літаральным сэнсе не знаходзіць агульнай мовы, да? Таму што сакральныя мовы, як высвятляюцца, розныя. І ну, фігуральна таксама, да? І тут бы задумацца, да, што, ну, як вы, якую мадэль будучыні выбраць? Правда, тым, што, ну, гэта свет нацыяналізму тады вось як бы зараджаўся. Ён потым прывядзе, дарэчы, да двух сусветных войнаў і многіх іншых эксцэсаў. Ну, але так ці інакш, я кажу, што адукацыя робіцца масавай, людзі набываюць там рэальную ці там нейкую там скрыўленую годнасць масава, да? Імі немагчыма кіраваць як раней. Імі таксама маніпулююць, канешне, але новымі сродкамі. І ўжо ў адкрытую сказаць, ты хам, твоё меркаванне нічога не вартае, да? Так немагчыма. Чалавека трэба пераконваць, так ці інакш, да? Перацягваць яго на свой бок.
з літоўскага боку акурат, як мне падаецца, ну, з літоўскамоўнай я маю на ўвазе, да, вже тут, з млада літвінска, некалькі разоў гучалі і прапановы, ну, там, далучайцеся, да, там, вось. Да, у адказ прагучала славутае пшенігды, да, такое, ну, вось, максимально пагардлівае, там, да, там, вот, брошурка такая нават выйшла, там, я не памятаю, хто там быў аўтар, вось, карацей, вось гэтыя старалітвіны явно некорректно ацанілі сітуацыю, яны свае сацыяльныя вось гэтыя фору, авансы, якія яны мелі, яны не разумелі, што дынаміка развіцця гістарычных працэсаў не на іх карысць. Причем во всем, ну, во всей Европе. И что яны на самой справе знаходятся у слабой позиции. И что им треба шукать, и что им компромисс больше потребны. Но это коли сапраўды заходить с идеей все ж таки Литвы. Просто у их подсвядомости была, скажем так, железобетонная гарантия того, что в выпадку чаго умешается Польша. И она их интересы перед некими там жмудинами, некими хлопами, да, там, этими литвоманами, и она вельми легко оборонить. И так яно, в принципе, сталося, але у гэтым была великая пастка. Все равно в истории есть пэўная доўгатэрміновая логика, да. Вот. Я еще хочу сказать, что, ну, выдавалась, например, газета «Литва», да, Литва. По-польску там нават, здаецца, былі беларускамоўныя аддзелы, ну, там, адмыслова для польскамоўных і беларускамоўных літвінаў ці патэнцыйных літвінаў, да? Ну, многія людзі яшчэ так дагэтуль сябе, нават сярод беларускамоўных, так бы мовіць, сялян не так мало было вось людзей, якія яшчэ на пачатку 20 стагоддзя адчувалі сябе, асабліва сярод дробнай шляхты. Ну і мы паглядзім, адкуль выйшлі все гэтыя там, кім былі бацькі, там, напрыклад, этой Констанции Буйло, там, ці этой Зоськи Верас і так далей, да? І яны называлі сябе літвінамі, яны чыталі тут паведную літаратуру і так далей. Вось, хаця ў сям'і размаўлялі па-беларуску, але гістарычная свядомасць у іх была хутчэй літвінская, чым якая-небудзь там новабеларуская. Вось, і все гэтыя шансы былі страчаныя, да? Мы яшчэ, думаю, што нам трэба пагаварыць, што менавіта было страчана, і што нам трэба зараз, які урок нам з гэтага всего трэба здабыць, таму што, ну, які сэнс мы размаўляем пра гісторыю, да? Але вось, на мой погляд, што кампраміс больш сістэматычна адкідваўся з гэтым старалітвінскім бокам. Тут дадам ад сябе, што тут многа напластавалася у гэты ўвесь канфлікт, як бы, і вось гэта ўся ўзаемная такая нянавісць, як бы, людзей, якія яшчэ захоўвалі вось гэтую традыцыю Вялікага княства Літоўскага, і вось гэтых млада літвінаў, як бы, напластавалася вот тое, што пан сказаў. Па-першае, у старалітвінаў гэта панскасць. Яны проста не маглі сабе ўявіць, што яны стануць пад ачол нейкага Вальдэмараса ці Сметоны. Так? Ну, проста не маглі ўявіць. Па-другое, з таго, што я чытаў, з таго, што я адчуў, іх проста знутры забівала тое, што гэтыя младалітвіны кавалак традыцыі проста адрубаюць і выкідваюць. Все, што звязана там з Польшчай, з польскасцю, з уніяй, все асуджаюць, выкідваюць. Яны не маглі гэта, яшчэ вот на такім узроўні не маглі гэта прыняць. Вось, як бы. І іншы момант, як бы ж ідэя вось гэтых младалітвінаў у тым, што так, вы літвіны толькі што вы спольшчаныя, спольшчаныя альбо там абрушчаныя, так, вас всіх трэба рэлітуанізаваць. Ну, то таксама не маглі яны гэта прыняць. Вось. Тут много такіх момантаў напластавалася. Вось. Ну, перад вачыма ёсць прыклад Фінляндыі, где, ну, скажем, там шведско-финский потенциально, он трошки інший, чем конфликт старой и младой Литвы, бо там и ты были финскомовными. Але параллельно мог бы існаваць конфликт с финскими шведами, але он не адбыўся, тому что яны проявили дастаткова мудрости ободва бакі, и финские шведы признали себе часткой формующейся финской нации. И до гонору Швеции, Швеция не стала вмешиваться
і падбухторваць, значыць, фінскіх шведаў да нейкай там сепаратызму, да раскольніцтва, да абструкцыі. І гэта якраз такі ўзор ва ўсіх такіх, ну, пры ўсіх такіх аналогіях, бо пэўныя ж аналагічныя працэсы існуюць. Так вось, Літва гэта просто у нашым прасторы нашай этой ўсходняй, цэнтральнай і паўночнай Европы гэта процілеглы ад фіннаў полюс. Вось такое ўзаемна абструктыўнае дзеянне. І ну так, потому что, ну, як бы, як на мой погляд, мы мусіла існаваць, там это выглядаць гэтая модель, што ну, мовы розныя, краіна адна. Ну, у пэўнай сэнсе краёўцы нешта падобнае спрабавалі прасоўваць. Вось дадам краёўцы, нават не гэта былі якраз тыя, каго акрэсліваюць у тым ліку тэрмінам старалітвіны. Ну, гэта не сінонімы там, бо гэта як бы розныя вымярэнні, это не заўжды адны і тыя ж людзі. І Так. гэта хаця б ёсць пэўнае накладанне гэтых катэгорый. Вось. І што я хочу сказаць, што ну, у выніку мы бачым, што дзяржаватворчы патэнцыял проста за кошт мабілізацыі значна большай колькасці людзей і прапановы ім нечага больш практычнага. Ён быў, ну, рацыя была за младаліцінамі, якія пабудавалі дзяржаву. А гіпатэтычна ў стараліціну таксама быў шанс пабудаваць дзяржаву. Гэта славутая сярэдняя Літва, якая існавала. А вось зараз мы до гэтага дойдзем, Александр. Але яна была злітая, да, мы дойдзем. Так. Я просто што хочу сказаць, што фактычна аргументацыя, ну, як бы мы сучасны мова, калі млады літвінаў супраць сваіх апанентаў, што як бы старыя літвіны увасаблялі сабой у іх вачах, у іх прапагандзе і шмат у чым фактычна вось нейкую феадальную рэакцыю, да? Вось спробу захаваць нейкія феадальныя прывілеі. І калі мы, ну, зараз я спадзяюся, мы скончым размову спробай здабыцця урокаў, то адзін з нас важных урокаў, што мы не павінны зацыклівацца на архаічных феадальных нейкіх рытуалах і прыкметах класіфікацыі людзей, потому что, ну, гэта явно пройгрышны шлях, тым больш, што у нас зараз ёсць, у нас будуецца неафеадалізм, у нас ёсць красаўцы, якія будуюць неафеадальную дзяржаву і на сённяшні момант паспяхова, і мы павінны ад них дыстанцыявацца, і адпаведна мы патрэбны вывучыць гэтыя урокі. Павінны. Добра, тады пераходзім да самай вострай фазы, напэўна, гэтага канфлікту, калі дайшло нават да кровапраліцця з абодвух бакоў. Гэта да часу Першай световай вайны і кульмінацыі польска-бальшавіцкай вайны. Вось да гэтых часоў, да 1914-1922 года, хаця польска-бальшавіцкая вайна скончылася ў 21-м, але як бы мы скончым на 22-м. І так, Першая световая вайна, 15-й год, і нямецкая імперія захоплівае, нямецкая імперія разам з аўстрыйскай імперіяй, яны захопліваюць значнейшую частку былой Рэчы Паспалітай, заваёўваюць у тым ліку каралеўства польскае, якое было ў складзе расійскай імперіі, вось землі вакол Варшавы, і таксама забіраюць значную частку земляў былога Вялікага княства Літоўскага аж да Менска, ствараючы там вайскова-адміністрацыйную адзінку Обер-Ост. І што мы маем на гэтых усіх як бы абшарах? На землях Королевства Конгрэсовага, так, то бок таго каралеўства польскага, якое існавала праз усё 19 стагоддзя пасля Венскага кангрэса. У 1916 годзе два імператары, нямецкі і аўстрыйскі, яны там дэкларуюць, што мы будзем ствараць тут, адраджаць незалежнасць каралеўства польскага, бо на адзін год там ніякого каралеўства польскага не было, просто два генерал-губернатарствы. Вось, вот яны адраджаюць каралеўства польскага, паўстае рада рэгенцыйная, то бок, у прынцыпе, даволі так, хоць і з перашкодамі, але спрыяюць, в прынцыпе, такому польскаму патрыятызму, так? А што на землях былога Вялікага княства Літоўскага і ну, вот на тых тэрыторыях, якія заняла нямецкая імперія, аж да Менска. Там яны зрабілі стаўку на літоўскі нацыянальны рух і трошкі падтрымлівалі ў тым ліку беларускі.
Всіх вось гэтых старалітвінаў, вось гэтых марыцелей аб тым далучыце нас да Польшчы, вось калі старалітвінаў, то марыцелей аб тым, каб адрадзіць Вялікае княства Літоўскае і злучыць з Польшчай, яны іх проста, ну, умоўна кажучы, душылі. Нідзе як бы не давалі раскрыць грудзі. І ў выніку максімальную стаўку зрабілі на младалітоўскі нацыянальны рух і абяцалі ім, што вы можаце стварыць дзяржаву пад нашай апекай. То бок вот такая як бы у нас атрымалася сітуацыя падчас Першай святовай вайны. Ну і ад старалітвінаў у нас так атрымалася, што ўвогуле всю ідэю і ідэалогію старалітвінаў у гэтую эпоху па сутнасці ўвасабляе хто? Хто меў за сабой сілу, каб гэтую ідэю рэалізаваць. Як не дзіўна, маршал Пілсудскі. Трошачкі пару словаў пра яго асобу і пра яго самасвядомасць. Я дазволю сабе цытату, две цытаты. Першую доктара Зінона Краеўскага. Начальник панства і вуц одрадзонай Польскі, маршалок Юзеф Пілсудскі, походзіў з літэўскай родзіны шляхецкай. Уроджений і вихований на Літві, Юзеф Пілсудський був зарówno патріотом польським, як і литевським. Обидві те świadomości narodowe w jego mentalności zliwały się w jeden patriotyzm skierowany ku Rzeczypospolitej, utożsamianej z przedrozbiorowym państwem polsko-litewskim. To pierwsza cytata i druga doświadczyka Павла Лібери. Пілсудскі уроdził на терені historycznej Litwy, był dumny ze swoich litewskich korzeni i wielokrotnie to podkreślał. Zdarzało się, że mówił: twardy ze mnie Litwin, zachowałem w sobie charakter nieznoszącego ostynacji Litwina, zdrowie moje jest równie uparcie litewskie, jak i charakter. Wspominał wielokrotnie o swojej litewskiej naturze, litewskim uporze, czy określał się jako chytry Litwin. To pierwsze, to z takiej świadomością on wyszedł z сям'ї. I tak атрымалася, што падчас заканчэння Першай световай вайны апынуўся ў самым цэнтры, ў самым ядры польскага вось гэтага адраджэнскага руху і стаў на чале адраджаючайся польскай дзяржавы. Вось. Сутнасць яго ідэі была ў чым? Хацеў ён, што канкрэтна ён хацеў стварыць. Перш за ўсё яго цікавіла, конечно, тэрыторыя карэннай Польшчы, каралеўства польскага і земляў былога Вялікага княства Літоўскага. Украіна, то ён потым толькі ў 20-м годзе ўжо ў свае планы ўключыў. Першая гэта была вось гэта тэрыторыя. Там ён хацеў зноў жа давесці да адраджэння хоць у нейкай форме падобнай да даўняй Рэчы Паспалітай. Канешне, змененай з часамі, але ўсё ж такі. І што датычна Літвы, то он хацеў стварыць такі, ну, як вось прафесор Гарліцкі напісаў, павінен быў быць такі трохкантанальны дзяржаўны арганізм, дзяржава, складаючаяся з трох кантонаў, падобна да Швейцарыі, толькі там больш кантонаў. То бок кантон усходняя Літва з Менскам, там пануе беларуская культура. Кантон сярэдняя Літва з Вільняй, з Лідай, так, з ашмянамі, там пануе польская культура. І кантон заходняя Літва, там пануе літоўская культура. Вось. І як бы, в прынцыпе, гэта б усіх задаволіла. Большасць як бы людзей. Але у чым апынуўся сам маршал Пілсудскі? Сейм, які ён сабраў, польскі, у выніку стаў у апазіцыю да яго. Большасць польскамоўнага насельніцтва былога Вялікага княства Літоўскага, то бок гэта мяшчане, вельмі заўважная як бы група, шляхта ў тым ліку, большасць гэтых польскамоўных проста прагнула, каб іх далучылі да Польшчы. І яшчэ і ўрад, які сфармуе сейм, так, стаў таксама ў апазіцыю да ўсёй яго ўсходняй палітыкі. І чацвёртая яшчэ рэч. Младалітвіны, якія ўжо стваралі паступова маладую Літву, новую літоўскую дзяржаву, катэгарычна адмаўляліся ад любых сувязяў з ім, таму што паставілі канкрэтную умову. Сувязь будзе наладжана, мы зробім, в прынцыпе, пойдзем на кампраміс, дайце нам Вільна. Ну, і ён не мог да таго дапусціць, каб у Вільні пачалася рэлітуанізацыя. Ну, бо як бы з дэмакратычнымі
ідэаламі яго то не вязалася. А до 26-го года, до майскага пераварота, ён быў рэальна ідэйны дэмакрат. Вось. Ну і апынуўся ён проста ў клешчах з усіх бакоў. Як напісала прафесор Гіроўская, Юзеф Пілсудскі прайграў у вайне перш за ўсё з уласным грамадствам. І все вось гэтыя як бы паходы на ўсход, все стварэнні сярэдняй Літвы, гэта ўсё была як бы спроба Пілсудскага давесці да гэтай рэалізацыі. Да? То бок ідэі вот этих старалітвінаў, якія апынуліся ў абсалютнай меншасці на ўласнай зямлі. Вось. Ну, як бы я бачу вострасць гэтага канфлікта вось так. Што пан бы мог сказаць? Ну, просто поглядите, ну, я не думаю, что нам можем так подробязно, можно калі-нибудь просто поразмаўляць про сярэднюю Літву, особенно, але галоўнае, что які мізэрны процент вось гэтые так званыя старалітвіны складалі у польскамоўным насельніцтве сярэдняй Літвы, а тым больш ва ўсім насельніцтве сярэдняй Літвы, да, вось гэтай, якая мела фармальныя атрыбуты дзяржаўнасці. Ну, нікчэмна. І потым гэты ганебны плебісцыт, да, дзе, ну, просто, ну, фактычна, ну, яго літоўцы, габрэі, беларусы байкатавалі, а гэта іх там, ну, іх было б літаральна некалькі сотень чалавек. Так? І гэта не то, што ў сярэдняй Літве, это столькі гэта і на ўсім былым вялікім княстве літоўскім. Засталося столькі людей. Ну так, ну можа хтосьці там быў у міграцыі, там, ну, часовы там выехаў у Польшу, можа хтосьці там быў на беларускіх землях, але тым не менш, это некалькі сотень чалавек. У той час, як, ну, і літоўцаў свядомых, літоўскамоўных ужо былі, ну, самымі не десяткі тысяч, да, там, а можа і пару сотень. І вось гэтых уже таких поляков, таких родаков, да, на Віленшчызні, да, кто же там от Мацежы, там, да, от Ванды і Цмока Вавельского, их так само нашмат больш, чым вось гэтых старалітвінаў. Ну і што гэта за опцыя? І што гэта? Ясна, што про што я кажу, што фактычна як не дзіўна гэта падасца, вось гэтыя младыя літвіны для гэтых старалітвінаў былі, можа, непрыемным, можа у чымсьці нават дзесьці абразлівым, але адзіным шансам на палітычнае культурнае выжыванне. Фактычна. Дамовіцца з імі, іх аб чымсьці быць, нельга сказаць, што яны, калі яны для кагосьці былі важныя, насамрэч, это толькі для іх. Я яшчэ хочу сказаць, што фактычна вось, ну, старалітвіны, калі мы паглядзім, ну, тое, што для мяне самае важнае, это эпоха там 30-х, 50-х гадоў 19 стагоддзя, калі не было старай, ну і тым больш не было млада, назывались просто літвіны. Мы все гэты Манюшка, Міцкевіч, Сыраком, Ляходзька там і гэтак далей. Людзі гэтыя, якія стваралі міфы, новыя міфы Літвы, да, это уже як бы былі там не Палемон, там, да, там, ну, это, ну, тое, што можна было ствараць ва ўмовах Расійскай імперыі, як такі сакральныя міфы, так і такія побытавыя, да, як тое, што я вельмі люблю, там, Старка, Крупнік, там, Рута, Халаднік і так далей. І большасць гэта іх напрацовак, яна перайшла ў літоўскамоўны дыскурс, так? У гэтым сэнсе недарэмна працавалі. Але, ну, вось, і ў гэтым сэнсе літоўцы сучасныя, это адна з прыкмет, чаму яны рэальна нашмат глыбей звязаныя з гісторыяй Літвы, там, і Великай княства Літоўскай, і Літвы 19 стагоддзя, чым беларусы. Тут просто немагчыма ні пра якую сіметрычнасць сказаць, да? Вось. Літоўцы гэта нашмат лепш засвоілі, таму што ў іх выходзілі пераклады, адаптацыі, вось гэтых, да, там, ну, ну, дастаткова сказаць, што, напрыклад, там кухарку літоўскую літоўцы пераклалі на літоўскую мову на 100 гадоў раней, чым беларусы на беларускую, напрыклад, да? Ну і такіх рэчаў шмат. Яны, у іх была развітая гэтая дробна-буржуазная жылка, так бы мовіць, так? І яны не быў нейкі шанс для
гэтых абшарнікаў, да? Ну і вось просто нейкая сацыяльная неабачлівасць, і гэта стаўка, і гэта стаўка на Польшу, на то, што Польша заплечье на все, яна як бы, ну, а з кім нам дамаўляцца, нам, у нас ёсць аргументы гвалту, да, моцы, ну вось як гэты бунт так званы, да, а потым нават же, ну, і ішлі бы там перамовы, нават бы фармальна перамовы паміж Польшай і Літвой не спыняліся і пасля 22-го году, да, але яны былі Так, тут трэба заўважыць, даследчыкі практычна ўсе крычаць аб гэтым, што аж да самай смерці вось пытанне гэтай і перамір'я і некай дамовы з гэтай Літвой у Пілсудскага было аж да самай смерці. Ён вельмі перажываў, што ён з імі не дамовіўся, аж калі паміраў. Ну, Вот. так, просто што, да, а гэта, разумееце, ну, быццам бы все козыры былі ў руках, просто моц была, але просто Літва пры патрэбе умела карысталася і падтрымкай расійскай, потым савецкай і нямецкай, да, грала умела на супярэчлівасцях, да, і хаця і не, ну, з вялікімі стратамі, але выніку яна сабе атрымала і Вільню, і Клайпеду яшчэ, да, як не дзіўна, да, як бы і ты, і другія ворагі нешта, ну, ці там хаўруснікі сітуацыйныя, вельмі важна нешта далей. Вось. Пазіцыя Польшчы, калі пра Польшу была абсолютно деструктыўнай в гэтым сэнсе, а пазіцыя старалітвінаў была просто, ну, просто гранічна неабачлівай. І калі, ну, я просто не, ну, справа в тым, што я кажу пра гэтыя пару пакаленняў, але я вельмі глыбока шаную папярэднія пакаленні, да, для мяне ўзор гэта не старалітвіны, а проста літвіны сярэдзіны 19 стагоддзя, якія працавалі, нарадзіліся на этой нашай умоўна беларускай зямлі, там, да, тады ўсходне-літоўскай, якія мелі вялікія сентыменты амаль пагалоўна, амаль усе да беларускай мовы, так, і гэта дакладна не выкарыстаны шанс, ну, калі не для беларускай, дык для беларускамоўнай культуры, абсалютна не выкарыстаны. Але і гэты шанс, ён якраз не ў гісторыі гэтага канфлікту, ён у больш ранніх часах, і ён у тых, я б сказаў так, што, ну, што страцілі у некаторыя ступені літоўцы і амаль тотальна беларусы, што яны значнасці ад усёй часткі этой старалітвінскай ці проста літвінскай спадчыны. Ну, яны больш глыбокую гісторыю, больш структураванае грамадства, да, з большай колькасцю сацыяльных паверхаў, там, да, опцый, больш структураваны сімвалічны свет, там, жывёльны, раслінны, і так далее, ну, там, які хочаце сабе, да. Вось. Это то, чаго ў этой сучаснай беларускай культуры вельмі не хапае. І нам гэтая спадчына, ну, якую пан упарта маркіруе як старалітвінскую, да, на самой справе яна як бы там, ну, это старая, это ўжо з іншай эпохі, маркёр. Ну, я раблю рэтраспектыву такую гістарыяграфічную, каб адрозніваць з'явы. Нам яна неабходная, нам з гэтым, ну, сучасным адукаваным беларускамоўным людзям, наш шанс на выжыванне некае сацыяльнае, культурнае палягае ў тым, ці мы здолеем яе актуалізаваць ці не. І тут як бы такі тонкі момант, калі мы захварэем на тую самую вось гэтую хваробу феадальнай архаікі, то мы дакладна прайграем. Як бы нам наадварот трэба кантрастна адрознівацца ад красаўцаў і падкрэсліваць, што мы людзі мадэрнавыя, дэмакратычныя, адкрытыя да розных культур, да розных меркаванняў, але ў нас ёсць цывілізацыйнае ядро. І вось яно гэтае менавіта, я б назваў яго усходне-літоўскае, не стара-літоўскае, а ўсходне-літоўскае. Мне здаецца, гэта для наших сучасных варункаў, бо мы не спрабуем же ажывіць сітуацыю пачатку 20 стагоддзя. Мы і 19 стагоддзя не спрабуем, але просто там кропка разрыва. І для нас вельмі важна вярнуць вось гэтую спадчыну, так, актуалізаваць яе, паказаць яе прыгажосць, показать ей необходность.
І я називаю ось людей, територію, традицію усходньо-литовською. Добре, дякую. Тоді на сьогодні ми можемо скончити нашу розмову об конфлікті Старолітвінів і Младолітвінів. Да. Підсумовуючи, додам тільки одне. Перакананы на 100% у тым, што калі б маршала Пілсудскага тады 100 гадоў таму паслухалі на нашай зямлі, сур'ёзна паслухалі, то гісторыя нашай часткі Еўропы пайшла зусім па іншым сцэнарыі.